Кніга прарока Езекіля, раздзел 38. І прамовіў да мяне Господ гэтыя словы: «Сын чалавечы, звярні аблічча сваё супраць Гога ў зямлі Магог, вялікага князя зямлі Масок і Тубал, і праракуй супраць яго, і кажы: гэта кажа Господ Бог. Вось я супраць цябе, Гога, вялікага князя зямлі Масок і Тубал. І я завярну цябе і акілзаю цябе, і выведу цябе і ўсё войска тваё, коней і коннікаў, усіх цалкам апранутых, вялікую дружыну з вялікімі і малымі шчытамі, узброеных мечамі. Сярод іх персы, Куш і Пут, усе ўзброеныя шчытамі і шлемамі, Гамер і ўсё яго войска, жыхары Бет-Тагармы з далёкай поўначы, ды ўсё войска іх, і многія народы з табой. Узбройвайся і будзь гатовы, ты і ўсе твае дружыны, якія кругом цябе сабраліся, і будзь мне на варту. Па многіх днях атрымаеш загад. Пры канцы гадоў прыбудзеш у зямлю, якая ацалела ад меча, была яна сабрана паміж многіх народаў на гарах Ізраіля, што доўга былі пакінутымі. Яна была выведзена спасярод народаў, ды жывуць яны ўсе на ёй спакойна. Ты, аднак, нахлынеш як бура і прыйдзеш як хмара, каб пакрыць зямлю. Ты і ўсё войска тваё, ды многія народы з табою. Гэта кажа Господ Бог. У той дзень паўстануць думкі ў тваім сэрцы, і задумаеш ты надта ліхі намер, і скажаш: нападу на зямлю неўмацаваную, пайду супраць людзей спакойных, дзе ўсе жывуць бяспечна. Усе яны не маюць муроў, засавак і брам няма ў іх, каб рабаваць і браць здабычу, каб руку сваю пакласці на руіны зноў абжытыя, а таксама на народ, які сабраўся з паганаў, які набыў жывёлу і маёмасць і жыве ў сярэдзіне зямлі. Саба і Дэдан і гандляры з Тарсіса і ўсе яго кіраўнікі будуць казаць табе: ці ты прыйшоў рабаваць? Ці сабраў сваё войска, каб рабаваць, каб забіраць срэбра і золата, каб выводзіць жывёлу і маёмасць і каб набраць вялікую здабычу? Дзеля таго праракуй, сын чалавечы, і кажы Гогу: гэта кажа Господ Бог. Ці не ў той дзень, калі мой народ ізраільскі будзе жыць бяспечна, ты нахлынеш? І ты прыйдзеш з краю свайго, з далёкай поўначы, ты і многія народы з табой, усе на конях, вялікая дружына і магутнае войска, і нахлынеш супраць майго народа ізраільскага як хмара, каб запоўніць зямлю. Гэта адбудзецца пры канцы дзён, і я прывяду цябе ў маю зямлю на тое, каб пазналі мяне пагане, калі на тваім прыкладзе, о Гог, я асвячуся перад іх вачамі. Гэта кажа Господ Бог. Такім чынам ты той, аб якім у даўніх часах сказаў я пра сваіх паслугачоў, прарокаў Ізраіля, якія прадказвалі ў тыя дні, што прывядуць цябе на іх. І ў гэты дзень, калі Гог прыбудзе ў зямлю Ізраіля, кажа Господ Бог, гнеў мой узгарыцца ў абурэнні маім, ды ў руплівасці маёй, у полымі гневу майго я кажу гэта: у гэты дзень прыйдзе вялікі землятрус на зямлю Ізраіля. І перада мной будуць дрыжаць рыбы марскія, і птушкі ў паветры, і звяры палявыя, і ўсякі паўзун, які рухаецца па зямлі, ды ўсе людзі, якія на паверхні зямлі. І горы палопаюцца, і скалы заваляцца, і ўсе муры ўпадуць на зямлю. І паклічу супраць яго меч ва ўсіх гарах маіх, кажа Господ Бог. Меч кожнага звернецца супраць брата. І буду судзіць яго пошасцю, і крывёй, і праліўным дажджом, і градам, як камяні. Агонь і маланку спашлю на яго, і на яго войска, і на многія народы, якія з ім. І ўзвялічу сябе, і асвячуся, і стану вядомым перад вачамі многіх народаў, і даведаюцца яны, што я Господ.